Украіна ў масовую абарону чарнобыльскай зоны. У Беларусі пашырылі пералік спецыяльнасцяў для вайсковага ўліку жанчын. На волю выйшаў дзіцячы сківічны хірург Андрэй Любецкі пасля больш як 5 гадоў за кратамі. Што стаіць за зменай кіраўніцтва місіі дэмакратычных сілаў ва ўкраіне і новымі прызначэннямі ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Бабарык у інтэрв'ю «Свабодзе» патлумачыў, чаму ён нікому не патрэбны. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 10 жніўня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку, напішыце каментар і падпішыцеся на наш канал. Украіна ўзмацняе абарону ў чарнобыльскай зоне праз рызыку магчымага расійскага наступу з тэрыторыі Беларусі. Там рыхтуюць абарончыя пазіцыі, капаюць траншэі, на дарогах усталёўваюць высокія металічныя канструкцыі з сеткамі. Пра гэта піша нямецкае выданне Der Spiegel. Беларуская мяжа знаходзіцца ў 15 кіламетрах ад Чарнобыля. Тым часам у Беларусі працягваюць фармаваць 37-ю асобную дэсантна-штурмавую брыгаду ў Гомельскай вобласці, прыкладна за 40 кіламетраў ад украінскай мяжы. Цалкам брыгаду плануюць сфармаваць да канца 2027 году. Пры гэтым украінская памежная служба заявляе, што пакуль не бачыць на тэрыторыі Беларусі нарастання ударнай групоўкі войскаў у напрамку Украіны. А ў Беларусі з 10 до 15 павялічылі пералік спецыяльнасцяў, з якімі жанчыны ад 19 гадоў павінны стаць на вайсковы ўлік. Адпаведную пастанову падпісаў міністр абароны Віктор Хрэнін. У пералік дадалі ветэрынарную медыцыну, фармацыю, медычна-дыягнастычную справу, а таксама асобныя спецыяльнасці, атрыманыя пасля перападрыхтоўкі. Мы задаем сабе пытанне, чаму менавіта зараз, бо апошні раз змены былі ў 2020 годзе, а зараз пасля 4,5 гадоў паўнамаштабнай агрэсіі супраць Украіны, чаму менавіта так. І, канешне, мы тут і напалоханы, бо не мы прымалі пра гэта рашэнне, але мне цікава паказаць, што тут у гэтым рашэнні і менавіта з пункту гледжання гендернай лінзы. Глядзіце, увесь апошні час дзяржава выкарыстоўвае вельмі такую традыцыяналісцкую гендерную рыторыку пра тое, што жанчына павінна быць перш за ўсё маці, захавальніцай сям'і, традыцый і гэтак далей. Але мы бачым, што калі дзяржаве патрабуюцца прафесійныя кампетэнцыі жанчын, чамусьці вось гэта традыцыйная рыторыка вельмі лёгка знікае і як бы гаворыцца пра тое, што жанчыны вось гэтых звязаныя з медыцынай, фармацыяй павінны станавіцца на гэты ўлік. Місію дэмакратычных сілаў Беларусі ва ўкраіне ўзначаліць Вольга Зазулінская, якая раней адказвала за сацыяльную палітыку ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Як стала вядома «Свабодзе», яна пераедзе ва ўкраіну. Вольга Зазулінская назвала легалізацыю беларусаў ва ўкраіне галоўным прыярытэтам на новай пасадзе. Інтэрв'ю з ёй выйдзе ў «Піку Свабоды» пазней на гэтым тыдні. Святлана Шаціліна пакінула пасаду кіраўніцы місіі дэмакратычных сілаў ва ўкраіне пасля 11 месяцаў працы. Я пошла в отставку, тому что не згодна с той системой взаимодействия, якая склалася паміж офисом Светланы Тихановской и объединенным переходным кабинетом и миссией демократичных сил Беларуси во Украине. Когда я пришла на посаду амаль 11 месяцев тому, то у кастрычніку я зрабіла прадстаўленне, у якім вызначила, что лічу, что миссия мае стать протоамбасадай и працаваць по пэўным накірункам. Для того, каб гэта было эфектыўна, патрэбна пэўны ўзровень камунікацыі між місіяй гэтымі двумя структурамі. Вось гэтага пэўнага ўзроўня камунікацыі не адбылося. Раю Вольгі Зазулінскай, як чалавеку, які прыйшоў з АПК, у ёй ёсць ужо пэўныя сувязі на чалавечым узроўні, каб яна максімальна хутка увайшла ў справы. Хочу падкрэсліць, што офіс зрабіў багата для таго, каб місія была адчыненая. Таму Ольге трэба быць, напэўна, больш напорыстай у тым, каб фармаваць камунікацыю з офісам і з АПК, з якога яна і прыйшла. Святлана Шаціліна кажа, што рашэнне аб адстаўцы не звязанае з крымінальнай справай супраць яе сына. Яна застаецца сябрай каардынацыйнай рады і плануе працягваць займацца украінскім кірункам. За сацыяльную палітыку ў АПК цяпер будзе адказваць Юлія Міцкевіч, якая была прадстаўніцай кабінету ў гендерных пытаннях.
Моя галоўная задача на гэтай пасадзе гэта, па-першае, канешне, працягваць тое, што ўжо было напрацавана, гэта шмат у розных накірунках, але ўзмацняць працу, каб палепшыць ці паменшыць рызыкі і праблемы тых уразлівых групаў, якія жывуць зараз у вымушанай эміграцыі, і таксама займацца далей распрацоўкай рэформаў для гэтых уразлівых групаў. Таму мы будзем больш працаваць, я асабіста і моя каманда з прафсаюзамі, рабочым рухам, з медыкамі, тымі, хто займаецца пенсійнымі праблемамі людзей 60-65+. Ну і, канешне, гендерныя пытанні правоў уразлівых груп, такіх як жанчыны з рознымі уразлівасцямі, ЛГБТК+, і ўсё, што гэтага датычыцца. Гэта будзе больш узмацняцца, канешне. 6 гадоў таму, 10 жніўня 2020 году, ад стрэла сілавіка загінуў 34-гадовы Александр Тарайкоўскі, першы забіты ўдзельнік пратэстаў пасля прэзідэнцкіх выбараў. У яго стрэлілі, калі ён проста ішоў, падняўшы раскінутыя рукі у бок сілавікоў у раёне станцыі метро Пушкінская ў Менску. Паводле праваабаронцаў вясны з 2020 году зафіксавана больш за 100 000 фактаў палітычна матываванага пераследу. Пад крымінальны пераслед трапілі як найменей 10 016 чалавек, а 8670 былі асуджаныя. З 2024 году былі памілаваныя 886 палітвязняў, але 205 з іх пасля вызвалення прымусова выслалі з Беларусі. Паводле праваабаронцаў, рэальныя маштабы рэпрэсій могуць быць значна большымі. Палітвязень, дзіцячы сківічны хірург Андрэй Любецкі выйшаў на свабоду пасля больш як 5 гадоў за кратамі. Падрабязнасці ў Ганны Ярмаковіч. Амаль 18 гадоў Любецкі працаваў у дзіцячай бальніцы ў Менску і праводзіў складаныя аперацыі на твары. Пасля падзеяў 20-го году ён стаў валянтэрам каля Акрэсціна, дапамагаў людзям, якія выходзілі адтуль пасля затрыманняў і збіццяў. У траўні 21-го затрымалі ўжо самога доктара. Яго судзілі паводле 4 артыкулаў, у тым ліку за ўдзел у пратэстах, распальванне варожасці, абразу Лукашэнкі і прадстаўніка ўлады. На судзе Любецкі казаў: як прыстойны чалавек я не магу маўчаць, таму я выказаўся. У 22-м годзе яму прысудзілі 5 гадоў калоніі. Пазней Любецкага перавялі на турэмны рэжым, а незадоўга да заканчэння першага тэрміну асудзілі зноў за нібыта злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі. Ягоная жонка і 4 дзяцей у гэты час жылі за мяжой. Праз 8 месяцаў пасля вызвалення былы палітвязень Віктор Бабарыка даў вялікае інтэрв'ю майму калегу Дмітрыю Гурневічу. Ён расказаў пра сваю новую ініцыятыву «Беларусь Нетворк», патлумачыў, чаму крытыкуе працу дэмакратычных сілаў за мяжой і ці збіраецца вяртацца ў палітыку, а таксама як 6 гадоў турмы змянілі яго самога. И как и в 2020 году я понял, что я никому не нужен. Вы жартуете, в 2020 году вы выиграли президентские выборы. Стоп. Я говорил в 2020 году, когда выдвигался, что я никому не нужен был из тех действующих партий и лидеров, которые существовали на тот момент. Зразумела, потому что вы конкурент галоўны, так вы можете сами створить силу. Замечательно. Так то же самая история наблюдается и сейчас. То есть я не нужен действующим игрокам ни в каком качестве. А вы пропановали себе? Нет, извините меня, я никогда никому ничего не предлагаю. То есть, если я кому-то нужен, обычно, значит, приходят и говорят: слушайте, давай вместе поработаем. Потому что, еще раз повторяю, что для меня было очень важно понять, насколько сегодняшняя ситуация в демократических силах, она эффективна. И я могу сказать то, что, к сожалению, путь наших демократических сил, он классический путь эмиграции. Цалкам інтэрв'ю з Вікторам Бабарыкам глядзіце на YouTube-канале «Радыё Свабода». 9 жніўня 2026 году, у 6-ю гадавіну прэзідэнцкіх выбараў і пратэстаў пасля іх, беларусы правялі акцыі «Дзень годнасці» ў Варшаве, Вільні і іншых гарадах розных краінаў свету. Таксама ў гэтыя выходныя ў Варшаве прайшла канферэнцыя «Новая Беларусь». Для тых, хто яшчэ не паглядзеў нашы рэпартажы ў суботу і ў нядзелю на асноўным YouTube-канале «Свабоды», прапануем кароткае падсумаванне. А что вы делаете сами? Вы побудовали той же самый лукашизм. Белорусы повинны не верить демократичным силам. Я хочу просто поцікавиться, что будут казать умные люди. Імперія може треснуть, так само це найлепший сценар для Білорусі. Нам треба буде
рыхтавацца да вакна магчымасцяў. Что вы збіраеце з раніцай выпіваць сёння? Каву. А мы по-прежнему формируем политику, как будто мы цех по производству тракторов. Ну, раптам режим Лукашэнкі ён не знікне. За што б ён прадаваў палізняволеных? Тое, што часам хутка пішацца на паперы, цяжка выконваецца ў жыцці. Гэта былі навіны 10 жніўня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вами была Ганна Соусь. Пабачымся.